Што можа быць горш за фэйкі? У мяне ёсць свой адказ на гэтае пытанне, але я яго агучу ўжо напрыканцы гэтай лекцыі. Цяпер да справы. Слова «фэйк» і дзвюхслоўе «фэйк ньюс» за апошнія 4-5 гадоў зрабілі ашаламляльную кар'еру. Пра праблему фэйкаў гавораць удзельнікі Мюнхенскай канферэнцыі. Дональд Трамп на працягу ўсіх 4 гадоў свайго прэзідэнцтва няспынна наракаў на тое, што СМІ распаўсюджваюць пра яго фэйкі, а яго апаненты, у сваю чаргу, яго абвінавачылі ў прадукаванні фэйкаў. У Беларусі ёсць такая перадача на Беларусь-1 клуб рэдактараў, і суразмоўцы з неймаверным талентам выкрываюць фэйкі літаральна ва ўсіх сродках масавай інфармацыі, за выключэннем беларускіх дзяржаўных. Але тут ёсць адно «але». Для таго, каб рацыянальна змагацца з фэйкамі, трэба ведаць, што такое не фэйк. Тут будзе дужа карысным інструментарый крытычнага мыслення. З гэтым інструментарыем і прапаную пазнаёміцца ў ходзе гэтай лекцыі. Як слова «фэйк» ужываецца і як злоўжываецца? Вяртаем фэйкі на месца. Інструментарый па распазнаванні фэйкаў. Падчас аднаго воркшопу па медыяпісьменнасці удзельнікі былі папрошаныя даць спантанныя азначэнні фэйк-навінаў. Вось прыклады іх выказванняў. Гэта навіна, якая змяшчае фальшывую або недакладную інфармацыю. Навіна з нейкім парадкам дня, маецца на ўвазе аджэнда, павестка дня. Навіна ў той ці іншай ступені нацягненая і сшытая для канкрэтнай аўдыторыі, а не сырыя факты. Клікбэйтавы матэрыял створаны без прывязкі да наяўнага праўдзівага кантэнту. Як бачым, людзі з рознымі рэчамі асацыююць фэйк-навіны. Для некаторых гэта нацягненая інфармацыя, для іншых неправераная інфармацыя. Інфармацыя, якая пакліканая прыцягнуць у першую чаргу увагу. Можам заўважыць, што многія, ці нават большасць гэтых азначэнняў вельмі складана паддаць аб'ектывізацыі. Напрыклад, як адрозніць нацягненую навіну ад ненацягненай. Вядомы футуролаг Юваль Харары у сваёй апошняй кнізе «21 урок на 21 стагоддзе» называе фэйкамі нават міфалагічныя аповеды. Напрыклад, аповед пра тое, як змей спакусіў Еву. Ненавуковыя прагнозы таксама называе фэйкамі. Напрыклад, душы няверных будуць смажыцца ў пекле. А нават цэлыя рэлігійныя сістэмы – хрысціянства, мусульманства, індуізм – усё гэта ён схільны называць фэйкамі. Хопіць называць фэйк-навінамі ўсё, што заўгодна. Так азагаловіў адзін са сваіх артыкулаў Уіл Оремус, публіцыст, даследчык сайта OneZero. У падобным духу выказаўся Крэйг Сільверман, рэдактар BuzzFeed. Фэйк-навіна, ён кажа, гэта пусты слоган і адначасова сур'ёзная перасцярога. Я не схільны ўспрымаць фэйк як пусты слоган, але таксама лічу, што адбываецца жудаснае размыванне гэтага слова. Размыванне паняцця фэйку вядзе да таго, што апрача негатыўнай эмацыйнай афарбоўкі яна амаль нічога не значыць. Ёсць багата словаў, якія мы ўжываем у штодзённым жыцці, а нават і публічным жыцці, якія пазбаўленыя устойлівага значэння. Ерунда, бред сівой кабылы, нуднае чытво. Дык ці сапраўды неабходна яскравае уадназначненне слова «фэйк»? Можа, няхай яно і застаецца такім расплывістым, якое яно і ёсць. Справа, аднак, у тым, што фэйк прэтэндуе быць і этычнай, і эпістэмічнай, і нават юрыдычнай катэгорыі. Ніхто не засноўвае праекты па змаганні з ерундой, затое багата ёсць праектаў па змаганні з фэйкамі. Ніхто не прапануе ўводзіць штрафы за
прадукаванне нудных рэпартажаў, затое ёсць багата прапановаў наконт таго, каб караць штрафамі за прадукаванне фэйкаў. Такім чынам, яснасць наконт таго, што з'яўляецца фэйкамі, што з ім не з'яўляецца, мае даволі практычнае значэнне. Пры ўсёй размытасці паняцця фэйку ёсць нешта, што праскоквае ва ўсіх яго азначэннях, што фэйк – гэта разыходжанне з рэчаіснасцю. Але, як прыкмячае даследнік тэмы прафесар Аксел Гелферд, было б непаразуменнем да гэтага зводзіць увесь феномен фэйк-навінаў. У ходзе прэзентацыі медыя-матэрыялаў здараюцца большыя ці меншыя памылкі. Нярэдка прыходзіцца спрашчаць некаторыя рэчы для патрэбаў аўдыторыі, і ўвогуле варта памятаць пра старажытнае выслоўе «errare humanum est». Памыляцца – гэта справа людская, гэта рэч людская. Не ўсё тое, што з'яўляецца памылковым або нават фальшывым, з'яўляецца фэйкам. Згаданы мною прафесар Гелферд у сваім абшырным артыкуле аналізуе некалькі дзясяткаў дэфініцыяў фэйку і затым прапаноўвае сваю уласную дэфініцыю. Яна гучыць прыблізна так у маім перакладзе. Фэйк, навіна – гэта наўмысная падача фальшывага, як правіла, або зманлівага цверджання ў якасці навіны. І тут добры момант, каб перайсці уласна да інструментарыя па распазнаванні фэйкаў. Паколькі слова «фэйк» ужываецца не толькі ў аднясенні да фэйк-навінаў, але таксама і шырэй, прапаную навіны тут замяніць словам «аповед». Пад фэйкам будзем разумець увогуле фэйк-аповеды. Гэта дазволіць нам пашырыць поле прымянення інструментарыя, который будзе цяпер прадстаўлены. Такім чынам, на базе інспірацыяў прафесара Гелферда будзем разумець пад фэйк-навінай наступнае. Фэйк-аповед – гэта аповед, які, па-першае, прэтэндуе на апісанне з'яў рэальнага свету. Па-другое, ключавыя паведамленні ў гэтым аповедзе з'яўляюцца фальшывымі. І, па-трэцяе, фальшывыя паведамленні зроблены наўмысна, як правіла, з мэтай увесці аўдыторыю ў зман. Гэтыя тры умовы павінны быць споўненыя, каб магчы рацыянальна гаварыць аб наяўнасці фэйку. Калі не споўненая умова першая, то маем дачыненне папросту з казкай, з байкай. Напрыклад, «Валадар пярсцёнкаў» Талкена. Ці гэта з'яўляецца фэйкам па той прычыне, што не адлюстроўвае рэальны свет падзей у рэальным свеце? Не з'яўляецца фэйкам, таму што не прэтэндуе на апісванне з'яў рэальнага свету. Калі не споўнена умова «В», то маем дачыненне папросту з памылкай. Яшчэ раз нагадаем, што памыляцца – гэта людская справа. Калі не споўненая умова «Б», тут могуць быць самыя розныя варыянты. Гэта можа быць факт, а можа быць гіпотэза, меркаванне, дапушчэнне. Важна тут падкрэсліць, што калі штосьці не з'яўляецца праўдай, устаноўленай праўдай, то гэта яшчэ аўтаматычна не значыць, што з'яўляецца фальшай. Гэта можа быць, напрыклад, гіпотэза або меркаванне. Рэч, которая таксама адыгрывае важную ролю ў нашай камунікацыі, даследаванні, пошуках. Падагульненне. Людзі асацыююць фэйк-навіны з рознымі рэчамі. Многія разуменні фэйкаў цяжка паддаюцца аб'ектывізацыі. Напрыклад, як адрозніць нацягненую навіну ад ненацягненай. Фэйк-аповед мы акрэслілі як аповед, які прэтэндуе на апісванне з'яў рэальнага свету, дзе ключавыя паведамленні фальшывыя, а фальш змешчаны там наўмысна. Не кожная фальшывая навіна з'яўляецца фэйкам. Гэта можа быць памылковая навіна. Фэйкам не з'яўляюцца стэрэатыпныя ўяўленні пра рэчаіснасць, а тым больш фэйкам не з'яўляюцца гіпотэзы або меркаванні. Залічванне ўсіх памылковых або недакладных паведамленняў да фэйкаў паралізавала б нашае інтэлектуальнае развіццё. Таму што мы развіваемся дзякуючы спробам і памылкам. І тут я магу даць адказ на
Пытанне, которое было поставлено на початку, что может быть горш за фейки, мой адказ – называнне фейкамі усяго, што заўгодна. 2 гады таму у адным з артыкулаў радыё «Свабода» з'явілася наступнае цверджанне. Тэзіс пра канец Вялікага княства літоўскага 3 мая 1791 года можа быць адным з найбольшых гістарычных фейкаў, у які мы паверылі. У далейшай частцы артыкула аўтар прыводзіць аргументы на карысць таго, што Канстытуцыя 3 мая насамрэч не прадугледжвала скасаванне Вялікага княства літоўскага. Але пытанне стаіць у наступным, наколькі аўтар карэктна ўжыў слова «фейк» у такім кантэксце. Прапаную прааналізаваць гэты кейс, выкарыстоўваючы інструментарый, пазнаны падчас гэтай лекцыі. Прапановы адказаў можаце дасылаць на электронную почту bis@bellinstitute.com, а таксама можна змяшчаць у каментарах на YouTube. Прыблізна праз 1,5 месяца на апошняй лекцыі я абмяркую гэты кейс і таксама пракаментую вашы адказы на гэтае пытанне. Наступная лекцыя будзе прысвечана мове ненавісці праз прызму крытычнага мыслення. До сустрэчы, заставайцеся з намі. Be critical.